Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Мы працягваем наш эфір у студыі Зміцер Лукашук. У мяне ў гасцях сёння праваабаронца і юрыст Валянцін Стэфанович. Добрый дзень. З'явілася інфармацыя, яе агучыў экс-кандыдат у прэзідэнты Мікола Статкевіч пра тое, што у дачыненні да зняволенага Сергея Кунцевіча, яго катуюць у СІЗА электратокам. Гэтаксама не так даўно, на мінулым тыдні, стваральнік Белага легіёна Сергей Бульба заяўляў пра тое, што у дачыненні да арыштаваных па справе Белага легіёна таксама нейкія катаванні прымяняюцца, іх накачваюць псіхатропамі і гэтак далей. Валянцін, ці ёсць нейкая інфармацыя ў праваабаронцаў пра тое, што нешта не тое адбываецца з затрыманымі па справе патрыётаў? У нас такой інфармацыі няма. Няма ні ад тых, хто быў вызвалены недаўна следчага ізалятара Камітэта дзяржбяспекі ці МУС, як і няма афіцыйнай інфармацыі аб тым, ці абскарджваліся такога кшталту дзеянні адвакатамі ці самімі абвінавачанымі. Але з іншага боку, я б хацеў сказаць, што это, канешне, не выключае таго, што такія недазволеныя метады ўздзеяння могуць выкарыстоўвацца. Добра, а ці мы можам, скажем так, нельга прымаць адразу там на веру, не праверыўшы, не атрымаўшы дакладную інфармацыю, але, скажем, калі раней нешта такого кшталту здаралася, то можна ўжо дапускаць, што і гэтым разам нешта не тое можа адбывацца. Вось калі браць мінулыя гады, былі нейкія пацверджаныя сведчанні таго, што не ўсё так добра, што там не санаторый? Безумоўна, пацверджанні такіх звестак былі, і тут я б сказаў, што канешне, сцвярджаць, што катаванні ў Беларусі тэма не актуальная, немагчыма, таму што мы як праваабаронцы сутыкаемся з гэтымі з'явамі і не толькі па палітычна матываваных справах, але ў прынцыпе, калі такія метады выкарыстоўваюцца ў дачыненні да грамадзянаў у мэтах выбівання нейкіх паказанняў. Што тычыцца палітычных справаў, так у 2011 годзе былі пацверджаныя такія звесткі аб выкарыстанні катаванняў бесчалавечных жорсткіх відаў абыходжання з асобамі, якія ўтрымліваліся тады пад вартай следчых ізалятара КДБ. У прыватнасці тое, што паведаміў сам спадар Міхалевіч у дачыненні да сябе, што у дачыненні да яго выкарыстоўвалася, калі ён быў вызвалены. Гэту інфармацыю пацвердзілі потым і іншыя асобы, якія былі вызваленыя са следчага ізалятара. Таму я і кажу, што гэта тое, што зараз мы не валодаем такой інфармацыяй, но і не выключае таго, што это можа быць. Канешне, самае лепшае сведчанне пра тое, што ўжываліся катаванні, дачыненні да кагосьці, это сведчанне непасрэдна ахвяраў. Но пакуль што такіх звестак няма. Вось вызваленыя ўсё ж такі колькі чалавек ужо, хтосьці цалкам, не цалкам, хтосьці пад хатні арышт. Ад іх ніякіх пацверджанняў гэтага не было. З гэтымі людзьмі ўвогуле размаўлялі, ці звычайна яны самі звяртаюцца і там праз, я не ведаю, там сацыяльныя сеткі ці праз журналістаў паведамляюць такія факты? В прынцыпе, чалавек, вядома, можа распавесці гэта ў любой форме. То есть это не абавязкова звяртацца да праваабаронцаў ці канкрэтна праваабарончы цэнтр «Вясну». Это можна зрабіць праз журналістаў, праз правядзенне нейкіх прэс-канферэнцый. Асобы, якія былі вызвалены на дадзены момант, яны не ідуць на кантакт не толькі з праваабаронцамі, але і з журналістамі, таму што ніякіх інтэрв'ю ніхто з іх не выдае. Шмат хто спасылаецца на тое, што яны давалі падпіску аб неразгалошванні, но тут трэба сказаць, што крымінальны працэсуальны кодекс не прадугледжвае взяццё падпіскай аб неразгалошванні матэрыялу крымінальнай справы дачынення да падазраваных і абвінавачаных. Это толькі датычыцца сведкаў, адвакатаў, пацярпелых, іншых удзельнікаў працэса. Але тым не менш, тая сітуацыя, якую маем, і тут, канешне, мы будзем пільна адсочваць, таму што абвінавачванне ў выкарыстанні катаванняў гэта досыць сур'ёзная рэч. Гэта азначае, што дзяржава фактычна дапускае катаванні і парушае свабоду ад катаванняў, якая з'яўляецца неабмежаваным правам, і яно недапушчальна пры любых абставінах, тым ліку падчас збройных канфліктаў надзвычайнае становішча. Таму, канешне, калі мы знойдзем пацверджанне такой інфармацыі, то мы будзем дзейнічаць, канешне, адразу ж і заяўляць пра гэта, як кажуць, ва ўсеуслышанні.
Ну, я так ведаю, што нягледзячы на тое, што канкрэтнага пацверджання фактам агучаным Сергеем Бульбай альбо Мікалаем Станкевічам няма, ўсё адно праваабаронцы насцярожыліся, назовём гэта так, і распачалі нейкае дзеянне, якое? Ну, натуральна, як я ўжо сказаў, мы не можам не рэагаваць на такія рэчы, і мы не можам казаць, што гэтага не можа быць, таму што мы ведаем, у якой краіне мы жывем. І сведчанні папярэдніх вязняў палітычных 2010-2011 года пацвярджаюць, што такія метады могуць ужывацца. Мы зараз падрыхтавалі зварот да генеральнага прокурора Рэспублікі Беларусь, таму што прокуратура якраз такі той орган, які надзелены магчымасцямі прававымі якраз рэагаваць на такія заявы, наведваць асобаў, які ўтрымліваюцца ў ізалятарах, правесці з імі размовы, высвятляць абставіны тыя ці іншыя. Натуральна, мы таксама разумеем, што прокуратура вельмі рэдка пацвярджае факты злоўжывання ў міліцыі, але з нашага боку гэта пэўная актуалізацыя, фіксацыя таго, што мы пачулі, і потым будзе цяжка казаць, што ніхто нікуды не звяртаўся і ніхто нікуды не скардзіўся. Прокуратура мае ўсе магчымасці і паўнамоцтвы дзеля праверкі гэтых фактаў, для ўстанаўлення вінаватых, калі яны такіх знойдуць, і прыцягнення іх да адказнасці, установленай законам. Ну вось вы ўзгадалі Міхалевіча, які агучваў, што да яго прымяняліся катаванні падчас утрымання ў СІЗА КДБ ў 2011 годзе. Агучыў, і што? Ну, ён агучыў, і... Ну, я маю на ўвазе, хто-небудзь быў пакараны за гэта? Гэта неяк пацвердзілася? Праводзіліся праверкі ці яшчэ што? Ну, я ведаю, што по этому факту праводзілі праверку, таму што мы таксама звярталіся на імя генеральнага прокурора пасля заявы Міхалевіча. Ніякіх наступстваў гэтага не было, але з іншага боку, ту інфармацыю, якую мы атрымалі, а таксама супастаўленне з інфармацыяй іншых, мы можам сцвярджаць, што гэта знайшло сваё пацверджанне, і мы заходзім з таго, што катаванні і жорсткія віды бесчалавечнага абыходжання, якія прыніжаюць чалавечую годнасць, хай сабе, можа быць, они не прычынялі фізічную, скажем, боль, але яны з'яўляліся прыніжальнымі, таму што я тут скажу, што недалёка не пра ўсё заявілі тыя, хто потым выйшаў з следчых ізалятараў КДБ. Вось, мы расцэньваем гэта як факт. Наколькі я ведаю, ці, можа быць, я памыляюся, ёсць ж нейкія там канвенцыі міжнародныя па непрымяненні катаванняў. Беларусь падпісалася пад гэтымі канвенцыямі? Безумоўна, Беларусь з'яўляецца удзельніцай канвенцыі супраць катаванняў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Праўда, яна была ратыфікавана загаворкай. Это значит, что Беларусь не признае компетенцию комитета по супраць катаванняў ОАН у частцы правядзення расследаванняў. То есть, калі б яна ратыфікавала конвенцию ў поўным аб'ёме, камітэт супраць катаванняў мог бы самастойна праводзіць расследаванні выпадкаў катаванняў, прыязджаючы ў Беларусь. Беларусь гэтай частцы не прызнае компетенцию комітэта, хаця з'яўляецца удзельніцай, дае справаздачу рэгулярна, ну, ці амаль што рэгулярна, камітэт супраць катаванняў, дарэчы, адна не так даўно была. Это справаздача, і зараз праваабарончыя арганізацыі якраз рыхтуюць альтэрнатыўную справаздачу ў камітэт супраць катаванняў. Ну і плюс пакт у грамадзянскіх палітычных правах таксама забараняе катаванні. І, адпаведна, зараз вот Беларусь справаздачылася, камітэт па правах чалавека ОАН, было абмеркаванне даклада ўрада, на якім былі некаторыя прадстаўнікі праваабарончых арганізацый удзельнічалі. Там яны справаздачацца і кажуць, што ёсць некаторыя факты і прыцягвалі да адказнасці крымінальнай на супрацоўнікаў міліцыі в некаторых выпадках, там статыстыку прыводзяць. Вось, ну, это ёсць міжнароднае абавязальніцтва Беларусі, недапушчэнне катаванняў, як я ўжо сказаў, катаванне гэта адно з двух правоў, якія носяць абсалютны характар. Яны недапушчальныя ў ніякім выпадку. Прыйшло пытанне ад нашых гледачоў. Да, я, дарэчы, нагадаю, што нашу размову з Валентинам Стефановичам можна не толькі слухаць, але і глядзець праз сацыяльныя сеткі. Гэта Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце. І вось пытанне ад Александры Музыкантавай. Спадар Макей на мінулым тыдні сказаў, што еўрапейскім партнёрам была перададзена інфармацыя па справе Белага легіёна. Ці вядома спадару Стефановичу, якая інфармацыя была перададзеная? Ну, вядома, гэта мне невядома. Такі
каламбур атрымаўся. Чаму? Таму што справа носіць досыць закрыты характар і ніякай інфармацыі адносна яе няма. Акрамя таго, што мы бачылі па беларускам тэлевізіі, чыталі савецкай Беларусі, што не з'яўляецца афіцыйнай інфармацыяй, была не была падпісана, што эта інфармацыя прадастаўлена органам крымінальнага пераследу. Таму вось якраз мы падтрымліваем ідэю зварота нашых калегаў з беларускай асацыяцыі журналістаў, камітэт дзяржаўнай бяспекі з патрабаваннем прадставіць такую інфармацыю, бо эта справа носіць вялікі грамадскі рэзананс. Ёсць цэлае палажэнне, зацверджанае і генпракуратурай, і МУС, і КДБ супольна, і Мін'юстам, якое якраз рэгулюе парядак прадастаўлення такой інфармацыі. Апроч ліста на імя генеральнага прокурора, ёсць якія-небудзь інструменты, рычагі, каб вот праваабаронцы, там журналісты, грамадскасць маглі неяк уплываць на сітуацыю, неяк праверыць, адбываюцца там нейкія катаванні, у якіх умовах знаходзяцца зняволеныя? Ну, на жаль, у нас такіх магчымасцяў няма ва ўсіх, каго пералічылі, таму што праваабарончыя арганізацыі у нас не маюць доступу ў следчыя ізалятары па адной простай прычыне. А нейкіх іншых органаў нацыянальных, якія былі створаныя ў мэтах абароны правоў чалавека, ў краіне не мае. Маю на ўвазе ўпаўнаважаных па правах чалавека, які у большасці краінаў, там, дзе ён ёсць, ён якраз валодае такім правам без папярэджання наведваць любыя месцы прымусовага ўтрымання грамадзянаў, уключна следчымі ізалятарамі. Таму ёсць вот пракуратура ў нас, дзяржаўны орган, які ажыццяўляе адначасова і падтрымлівае абвінавачванне дзяржаўнае ў судах, але ж ён таксама і паралельна надзелены абавязкам аднаўляць парушэнні правоў грамадзянаў, калі яны мелі месца. Таму я лічу, што дзяржаўныя органы і найперш пракуратура абавязаны зараз адрэагаваць на гэтае паведамленне ў СМІ. Таму што яны носяць вельмі сур'ёзны характар. Дзяржава абвінавачваецца тым, што яна выкарыстоўвае катаванні. А ці можна, казаць, як можа міжнародная супольнасць паўплываць на сітуацыю? Ну, от давялі, вы, скажем, сталі вядомыя факты, давялі да міжнароднай супольнасці. Можа яна што-небудзь зрабіць? Ёсць працэдура паведамлення ў камітэт па супраць катаванняў ААН. Мы, дарэчы, этот інструмент выкарыстоўваем, калі дакладна вядома пра нейкія факты. Ёсць такая праблема, то, што камунікацыя з камітэтам гэтым яна не публічны характар носіць. То есть, калі мы звяртаемся туды, нам не абавязаны адказваць пра тое, што яны там вырашылі, разгледзелі і так далей. Але вядома, што камітэт, канешне, патрабуе тлумачэнняў ад дзяржаваў, удзельніцаў канвенцыі па тых ці іншых фактах. І, в прынцыпе, КПЧ зараз таксама тыя ці іншыя пытанні задаваў ураду, у тым ліку датычна некаторых такіх рэзанансных справаў, звязаных з катаваннямі ці жорсткім бесчалавечным абыходжаннем, у прыватнасці справу Птичкіна. І ўрад справаздачыўся КПЧ і казаў, што вот па этой справе мы правялі расследаванне, прыцягнулі да адказнасці міліцыянта фельчара СІЗА і так далей, і так далей. Таму, в прынцыпе, у некаторых выпадках ўрад справаздачыцца, але тут трэба нагадаць, што міжнародныя нормы права ў галіне правоў чалавека это так званае мягкае права. Яно не прадугледжвае нейкіх санкцый для дзяржаваў, калі яны яго не выконваюць ці парушаюць. Все разлічана ўсё ж такі на добрасумленнасць дзяржаваў, што яны самі бяруцца выконваць добрасумленна абавязацельствы, на якія на сябе ўзялі. Ну, то есть, атрымліваецца, застаецца спадзявацца, што гэтыя заявы пра тое, што катаванні прымяняюцца, яны ўсё ж такі, скажем, перабольшванне, ці, скажем, яны не, што няма таго, пра што кажуць. Ну, я так сцвярджаць не магу, таму што я не ведаю, якімі крыніцамі карыстаецца спадар Бульба, альбо аспрэчваць тую запіску, якую атрымаў спадар Статкевіч. Я казаў, што сведчанняў ад саміх ахвяраў непасрэдных няма, але это не азначае, што гэтага не можа быць. Верагодна, што гэта адпавядае рэчаіснасці. Зразумела. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі сёння ў студыі быў праваабаронца, юрыст Валянцін Стэфановіч, і мы размаўлялі пра заявы, што нібыта арыштаваных па справе Белага легіёна катуюць у СІЗА. Не адключайцеся, глядзіце Еўрарадыё. Быццам добры лёс, быццам светлый дзень, крылы век узнёс, распаўзнуў у цень.